Вітаю вас, дарагія сябры, гэта Магілёўшчына гістарычная з Алексеем Батюковым. Мы сёння працягваем, у нас будзе відэалекцыя. Я паглядзеў вашы водгукі і вашы пытанні. Дзякую вялікі вам за добрыя водгукі, дзякую вялікі за пытанні. Скажу некаторыя рэчы. Значит, глядзіце, у нас быў пераможца віктарыны невялічкай, яго зовут Павел, і ён у адказ на мой падарунак за перамогу ў віктарыне зрабіў падарунак мне. Вось такую кнігу падарыў завод, который умеет все, пра гісторыю Магілёўскага аўтамабільнага завода імя Кірова, МОАЗ. Дзякую вялікі яшчэ раз. Гэта падарунак з сэнсам. У нас у свой час была прапанова асвятляць таксама гісторыю магілёўскіх прадпрыемстваў. У мяне гэта ў планах. Канешне, я скарыстаюся гэтым падарункам. І бліжэйшае прадпрыемства, которое я мяркую асвятляць, гэта будзе прадпрыемства па асвятленню вуліц. У нас ёсць дамоўленасць з тым, каб паработаць з чалавекам, который даследаваў, якім чынам у старажытнасці, у такой асягальнай старажытнасці, у старажытнасці адносна недалёкай, асвятляліся вуліцы ў горадзе Магілёве. Мы запланавалі такую лекцыю, і вот чакайце, прадпрыемства мы асвятляць будзем. Так, Андрей Ляшкович задаваў пытанне, ці праводзяцца ў Беларусі даследаванні пісьменства. Яго цікавіла, ці даследуюць там устав, полуустав, іншыя сістэмы пісьма, которые выкарыстоўваліся ў старажытных актах і кнігах. Так, безумоўна, даследуецца гэта ўсё. Існуе цэлая навуковая галіна, спецыяльная альбо дадатковая гістарычная навука, якая называецца палеаграфія. У рэчышчы гэтай навукі працуе вялікая колькасць даследчыкаў, і ў нас у Магілёве ёсць спецыялісты. Найперш я выдзелю, канешне, нашага магілёўскага спецыяліста Набелахова Василия Ивановича, который выкладаў у Магілёўскім дзяржаўным універсітэце на працягу доўгага перыяду спецыяльныя гістарычныя дысцыпліны альбо ўздапаможныя гістарычныя дысцыпліны. І у нас у гісторыі беларускай навукі вялікая колькасць такіх спецыялістаў, вельмі цікавых прафесійных спецыялістаў. Пачаць можна з таго, што яшчэ Яўхім Карскі займаўся палеаграфіяй, даследаваў палеаграфію. Наогул яна даследуецца ад тых часоў, калі сталі імкнуцца зразумець, уласна кажучы, дзе праўда, дзе хлусня, дзе памылка, дзе там апіска ў гістарычных дакументах. А гэта праца практычна ніколі і не спынялася, яна заўсёды існавала. Кожны дакумент патрабаваў аналіза. І вось падсумаванне дадзеных такого аналізу, власна кажучы, потым мела сваё афармленне ў выглядзе палеаграфіі. Карскі. Выдзелю такога даследчыка, як Мікалай Нікалаеў, беларус, які працуе і жыве ў Санкт-Петербурзе, прафесар, доктар навук. Мінскага даследчыка Александра Грушу выдзелю. Выдзелю таксама даследчыка, які з'яўляецца расійскім па паходжанні даследчыкам, жыве ў Польшчы, працуе ў Ягелонскім універсітэце, добры сябар горада Магілёва Уладзімір Павлович Мякішаў. Ён даследаваў, напрыклад, мову літоўскіх статутаў. У яго так это сфармулявана. Власна кажучы, па тэме вось статута ён неаднаразова бываў у Магілёве. Добры наш сябар. Так, яшчэ ёсць некалькі пытанняў. Маша Літвінович задала пытанне, ці плануецца цыкл передач, прысвечаных магілёўскім храмам. Так, конечно, дакладней, гэта была парада, она попросила такія передачи рабіць. Да, я планую падысці бліжэй да гэтага часу, калі пачынаюць паяўляцца ў Беларусі, на Магілёўшчыне канкрэтна. Ёсць пытанне ад карыстальніка з нікам 715 ВВП. Селились ли люди во времена Киевской Руси единичными домами или только многочисленными многодворными поселениями? Засведчыць, што яны селіліся аднадворнымі поселениями можно только археалагічна. Пісьмовыя крыніцы такіх з'яваў больш-менш пашыраных не рэгіструюць. Археалагічна вельмі цяжка іх знайсці. Яны практычна не адрозніваюцца на мясцовасці, хаця часам можна так фантазировать, можна выказваць такія здагадкі, што вельмі маленькія кампактныя гарадзішчы, магчыма, што гэта, напрыклад, двор некага аднаго феадала. Але гэта зноў жа будзе не единічная, не адзінкавы дом, гэта будзе не адзінкавае пасяленне. Гэта все-таки вынік работы цэлай сістэмы. Это афармленне эліты вось у яе архітэктурным выяўленні.
Такім чынам, ну, калі і былі такія факты, то іх цяжка рэгістраваць. Ну, фактычна мы нічога пра гэта не ведаем. Так, яшчэ такі карыстальнік, як Рома Краўченка, сказаў нам, значыць, у каментарыях чакаем наступны сюжэт пра пошуску з замкавай гары. Ну, в прынцыпе, конечно, да, я думаю, што будуць даследавацца практычна ўсе нашы гарады, да ўсіх дабяремся. Як хутка, пакуль не скажу, ну, все як бы степ-бай-степ, давайте так будзем. Так, гэта па пытаннях. Ну і вось яшчэ што, вось у нас як бы вынік аднаго розыгрыша ўжо адбыўся, падарунак уручаны, і сёння я буду разыгрываць яшчэ адзін падарунак. Гэта будзе вось такі паэтычны зборнік. У нас будзе сёння крыху паэтычнае заданне. Гэта кніга магілёўскага паэта, майго добрага сябра, цудоўнага, дарэчы, беларускага магілёўскага паэта Дзмітрыя Дзмітрыева «Ліра спіралі». Пераможца атрымае гэтую кнігу ад мяне. А заданнем сённяшнім будзе такое. Глядзіце. У нас у адным з пытанняў у папярэдніх нашых роліках, у каментарях да папярэдніх ролікаў было пытанне, а вось як размаўлялі людзі гэтага часу. Я вам уключу ролик, дзе можна пачуць, як гучала мова якраз таго часу, пра які мы кажам. Ну, канкрэтна, гэта урывак паўчэння Уладзіміра Манамаха. Яно было напісана ў 11 стагоддзі. Вы пачуеце урывак, дзе будуць пералічвацца, ну, там сюжэтна, я не скажу, з чым звязана, гэта ўсё потым раскрыю, потым расшыфруем увесь гэты запіс, але у гэтым роліку пералічваюцца некаторыя асобы жывёлаў. І вось вам спатрэбіцца падсумаваць, якая агульная колькасць жывёлаў была названая ў гэтым роліку. Не абавязкова вызначаць, якія гэтыя былі жывёлы, просто напишите лічбу, там 5, 7, 9, 12 и так далее. Все, ну, пераможца атрымае зборнік, яшчэ раз, Дзмітрыя Дзмітрыева «Ліра спіралі». Тура мядова метала на розіх із конем, оленями один бол. Адвалося один ногами тепетал, а другой рогома бол. Вепрями на бедре меч отетял, медведями у колена подклада укусил. Зараз перейдем непосредственно уже до нашей видеолекции, и давайте с вами вспомним, что мы хронологично подошли приблизно до такой, ну, умоўнай абсолютно мяжы 11-12 стагоддзі. Гэта мяжа утвараецца такім чынам, калі пра падзеі на Магілёўшчыне хоць штосьці ёсць, вось прыналежна да 10-го, да пачатку 11-го стагоддзяў, то дзе-то так вот другая палова 11-го, 12 стагоддзі яны мала асветленыя ў гістарычных крыніцах, прыналежна да Магілёўшчыны. Больш паяўляцца будзе інфармацыі ўжо у 13-м, у 14-м стагоддзі, наогул асноўная маса інфармацыі пойдзе. Поэтому это такая крышечку такая затемненная зона, но але все равно тут есть про что говорить. И у першую чаргу я бы рассказал про то, якія змены, ключавыя змены адбываюцца з насельніцтвам нашага рэгіёна ў гэты перыяд. Вот, 11-12 стагоддзе, пачатак 13-го можна закарануць таксама. І асноўная змена, якая зараз рэгіструецца, гэта змена ў веравызнанні. Калі яшчэ ў 11 стагоддзі насельніцтва ўсходняй Еўропы масава супраціўляецца хрысціянізацыі, адбываюцца, ну, даволі шматлікія і неаднаразовыя паўстанні, так званыя паўстанні валхвоў, то ў 12 стагоддзі мы назіраем, што працэс гэтага супраціўлення ён згасае. І паступова пашыраецца хрысціянства, ужо трапляе, яно пранікае ў самыя аддаленыя куткі, ў самыя глухія мясціны. Што пра гэта сведчыць? Ну, пра гэта сведчыць у першую чаргу наступныя рэчы. Першае, масава мяняецца рытуал пахавання.
калі у паганскія часы практычна ўсе эліты хаваліся ў курганах, ну, а целы нябожчыкаў перад іх пахаваннем у кургане спальвалася, то цяпер паяўляюцца і масава распаўсюджваюцца на беларускіх землях пахаванні бескурганныя. Ну, гэта пахаванне ў труне. Вось як, уласна, зараз і хаваем мы сваіх нябожчыкаў. Вось гэты рытуал, ён, уласна кажучы, з гэтага моманту, вот з 12 стагоддзя масава распаўсюджваецца па ўсім нашым рэгіёне. Гэта сведчыць пра панаванне хрысціянскага веравызнання, хрысціянскай свядомасці ў гэты час. Ну і яшчэ такой прыкметай можна назваць распаўсюджванне сімволікі хрысціянскай. Вось глядзіце, давайте параўнаем две вітрыны з музея гісторыі Магілёва. Так, гэта будзе другая вітрына. Спачатку давайте папярэднюю вітрыну возьмем. Вось гэта знаходкі з Магілёва і Магілёўскага раёна за 10-11 стагоддзі. Бачыце, тут вялікая колькасць асабістых упрыгожванняў мае паганскую сімволіку. Вось, напрыклад, такія лунніцы, там ключики, ну вот, уласна кажучы, скроневыя кольцы, гэта радзіміцкія скроневыя кольцы, вось крывіцкія скроневыя кольцы, которые таксама знаходзяць у нас на Магілёўшчыне. Ну, там бусы, ладно, это іншае крыху. Дык вось, мы бачым панаванне язычніцкай сімволікі, паганскай сімволікі вось у гэты перыяд, а ўжо у 13 стагоддзі мы бачым, што пастаянна у археалагічных слаях пачынаюць сустракацца крыжыкі, нацельныя крыжыкі, энкалпіёны і іншыя прадметы, звязаныя з хрысціянскім культам, напрыклад, абразкі. Ну, тут абразка я для прыкладу не змагу паказаць. Ну, вось гэта канкрэтна крыж энкалпіён. Правда, ён крыху пакасіўся. Прабачце. Так, але адначасова, канешне, і паганскія сімвалы, паганскія амулеты ўсё яшчэ сустракаюцца. Тут мы бачым дуалістычнасць свядомасці чалавека гэтага часу. Гэтая дуалістычнасць праяўляецца і праяўляцца будзе вельмі доўга. У такой яўнай форме, канешне, яна праяўлялася ў старажытнасці, а ў неяўнай форме яна, уласна кажучы, захоўваецца яшчэ да гэтага часу у реліктах паганскіх рытуалаў, абрадаў, которые мы все яшчэ вызнаем. Так, гэта першая змена, которую мы зараз бачым. І другая змена з нашым насельніцтвам – гэта паяўленне новай формы этнічнага альбо палітычнага самаўсведамлення. Калі у перыяд да гэтага мы бачым, што людзі асацыююцца, сябе атаясамляюць з племяннымі утварэннямі, з палітыка-племяннымі утварэннямі, мы такую канструкцыю выкарыстоўвалі, радзімічы, крывічы, дрыгавічы, то усе гэтыя плямёны, ну, уласна кажучы, як і ў іншых рэгіёнах тагачаснай старажытнай Русі, яны знікаюць менавіта ў 12 стагоддзі. Так, напрыклад, у 1149 годзе у нас ёсць апошняя летапісная згадка пра дрыгавічоў, у 1162 годзе апошняя летапісная згадка пра крывічоў, што, праўда, крывічоў яшчэ потым у заходніх крыніцах будуць узгадваць аж там ледзь не да 16 стагоддзя, але гэта, ну, не мела нічога супольнага з рэальнай саманазвай людзей гэтага часу, гэта просто так вот памяць захавалася ў тых крыніцах. А радзімічы яны апошні раз узгадваюцца ў 1169 годзе. І што за выснову робяць даследчыкі? Ёсць вялікая традыцыя, вельмі сур'ёзная такая масіўная традыцыя меркаваць, што гэта звязана з паяўленнем новай супольнай свядомасці людзей гэтага часу і паяўленнем свядомасці старажытна-рускай. То бок людзі сталі усведамляць сябе часткай адзінай этнакультурнай прасторы і палітычнай прасторы, часткай адзінай Русі. Гэтая канцэпцыя, яна мае даволі глыбокія гістарычныя
гістарычныя карані, але канчаткова сфармуляваная яна вось у такім ужо цэласным выглядзе была у савецкай гістарыяграфіі. У савецкай гістарыяграфіі было засведчана, даказвалася і было прынята ў якасці дагмата перакананне, што у 12-13 стагоддзях абсалютна адназначна сфармавалася так званая старажытна-руская народнасць як пэўная цэласнасць. Потым гэтая цэласнасць будзе у выніку розных мясцовых рэгіянальных працэсаў і ўваходжання ў розныя палітычныя ўтварэнні прывядзе, гэтая цэласнасць прыйдзе да дзялення на тры асноўныя ўсходнееўрапейскія народы, на беларусаў, рускіх, украінцаў. Дакладней, спачатку гэта былі народнасці ў тагачаснай тэрміналогіі, потым яны стануць народамі і нацыямі. Такі гістарычны шлях пракладзены, і мы зараз знаходзімся на этапе, калі, паглядзеўшы ў сваю гістарычную даўніну, мы, аказваецца, былі адзіным цэлым. Вось гэтая канцэпцыя, яна вельмі спекулятыўная і маніпулятыўная, і мы гэта бачым па тым, што яна часта кладзецца ў фундамент разнастайных палітычных і інтэграцыйных працэсаў. Што ёсць у якасці альтэрнатыўнай думкі у сучаснай гістарыяграфіі? Понятно, што зараз гісторыкі дзеляцца на два лагеры адносна гэтага пытання. Гэта прыхільнікі тэорыі існавання старажытна-рускай народнасці і крытыкі тэорыі існавання старажытна-рускай народнасці. Прыхільнікі гэтай тэорыі сцвярджаюць, што палітычнае адзінства, хоць яно і вельмі кароткае было, фактычна толькі пры князі Уладзіміры Святым, Уладзіміры Святаславічы, то ўсяго там 34, па-моему, гады, каля таго, то, па-першае, было нейкае палітычнае адзінства, па-другое, тут мы рэгіструем рэлігійнае адзінства, усе праваслаўныя, і вось з гэтых двух складовых частак нібыта пачынае складацца ўсведамленне сваёй цэласнасці ўсёй гэтай масы людзей, а гэта агромністая тэрыторыя. Так, крытыкі гэтай тэорыі заўважаюць наступнае. Яны адзначаюць, што Кіеўская Русь, незалежна нават пры Уладзіміры Святаславічы ці ў іншыя часы, не была настолькі аднароднай, цэласнай і аднастайнай, як сцвярджаюць прыхільнікі гэтай тэорыі. Гэтая неаднароднасць праяўлялася ў тым, што адсутнічаюць прыкметы адзінства матэрыяльнай культуры, адсутнічаюць прыкметы бытнавання адной і той жа мовы. Так, у прыватнасці, тыя літаратурныя помнікі і пісьмовыя помнікі, якія мы маем на гэты час, яны фіксуюць рознае маўленне ў розных рэгіёнах. Там ёсць наўгародскае маўленне, маўленне так званае заходнерускае, вось на беларускіх землях і так далей. Значыць, раз не было адзінства ў час той самай палітычнай еднасці Русі, то, уласна кажучы, чаму мы павінны быць перакананымі, што яно ў прынцыпе было такое адзінства, што было вось гэта русінскае, старажытна-рускае, в прынцыпе, усведамленне сваёй цэласнасці. І тут трэба адзначыць, што і прыхільнікі гэтай канцэпцыі таксама ў свой час згаджаліся, што працэсы кансалідацыі Кіеўскай Русі не былі завершаныя. То бок, перыяда гэтага адзінства было дужа мала. Дужа хутка, пасля смерці Уладзіміра Святаславіча, Русь распадаецца на асобныя надзел, на асобныя княствы. Русь дужа хутка драбніцца, наступае этап феадальнай раздробленасці. Прыхільнікі сцвярджаюць, што нягледзячы на гэтую раздробленасць, удзельнікі палітычных працэсаў гэтага часу ўсё-такі усведамляюць сваё адзінства, але мы гэтага адзінства не бачым, напрыклад, у часы прыходу мангола-татар на Русь. Яны супраціўляюцца, яны супрацьстаяць мангола-татарам, я маю на ўвазе княствы ўсходняй Еўропы гэтага часу паасобку. І гэта становіцца элементам такой палемікі, што вось потому і прайгралі, а надо было быць все-таки цэласнымі, надо было супрацьстаяць разам. Але што мы павінны з гэтага ўсяго заключыць? Мы не назідаць павінны людзям, которые тады жылі, мы павінны рэгістраваць, уласна кажучы, іх паводзіны. А рэгіструем мы што яны былі разасобленыя.
Ну, раз яны былі разасоблены, то чаму мы павінны як бы навязваць ім адзінства, которага не адчувалі яны самі. Ну, вось тут такая логіка у меркаваннях. Таксама пра крытыку канцэпцыі адзінай Русі можно сказать наступное. Вот эта вот неаднароднасць таго насельніцтва, которое існавала зараз, ну, бярем, напрыклад, 12 стагоддзя, праявілася ў тым, што незалежна ад таго, у якія дзяржаўныя фармаванні потым будуць уваходзіць групы насельніцтва тут, на гэтай тэрыторыі, якія пражываюць, яны будуць мець розны этнічны лёс. То бок, калі б, вот, напрыклад, глядзіце, калі б, скажем, працэс кансалідацыі гэтых народаў у адзінства залежаў ад палітычнага адзінства, ад існавання адной цэласнай дзяржавы, то гэтыя працэсы б завяршыліся ў межах той дзяржавы, вялікай дзяржавы, на тэрыторыі якой пражывае насельніцтва. Глядзіце, значит, напрыклад, мы маем разнастайную групу людзей, мы маем пэўную разнастайнасць на тэрыторыі, але у людзей гэтага насельніцтва, у людзей, якія складаюць гэтае насельніцтва, ёсць нібыта імкненне да аб'яднання. Значыць, паяўляецца дзяржава, ну, у нашым выпадку Вялікае княства Літоўскае. Тады усе людзі, которые жывуць у межах гэтай дзяржавы, на працягу наступных 150 гадоў павінны скласці этнічную маналітнасць пэўную. А мы гэтага не бачым. Вынікам развіцця ў межах ВКЛ адзінай дзяржавы, потым у межах Рэчы Паспалітай, таксама адзінай дзяржавы пры там умоўнай мяжы паміж каронай польскай і Вялікім княствам літоўскім, далі нам не адзін народ, а два, беларусаў і украінцаў. Тое ж самае, тэрыторыя сучаснай Расіі. У 15-16 стагоддзях тут фарміруюцца два таксама народы. Не адзін, не адна протанацыя, а две розныя протанацыі. Гэта наўгародцы і, уласна кажучы, сучасныя велікаросы, ну, пазнейшыя велікаросы. Наўгародцы свой этнічны шлях закончаць вельмі рана, яны ўвальюцца ў велікарускую сям'ю, калі можна так сказаць, пасля таго, як будуць захопленыя і рэпрэсіраваныя ў часы Івана Грознага. Але этнічны працэс афармлення наўгародскай нацыі, наўгародскай народнасці адбываўся, і ён мог завяршыцца ўзнікненнем чацвёртай усходнеславянскай нацыі. Зараз у нас было б 4 такіх нацыі, калі б гэты працэс дайшоў до канца. Ну, але, як часта любяць паўтараць гісторыкі, гісторыя не валодае, не ведае умоўнага склону, так што ёсць як ёсць. Так, ну і яшчэ такая рыса, глядзіце, у той час, калі перастаюць узгадвацца у летапісах плямёны, і, адпаведна, напэўна, знікае вот эта племянная свядомасць, то яны не трансфармуюцца, людзі гэтага часу не трансфармуюцца ў людзей, которые сябе называюць русінамі, рускімі, русамі. Ёсць руская земля, якая асобна ў летапісах, значит, фіксіруецца на тэрыторыі сучаснай Украіны, гэта канкрэтна Кіеўшчына, землі вакол яе, але насельнікі рэгіёнаў гэтай так званай старажытнай Русі, яны ў гэты час рэгіструюцца не рускімі, не русамі, не прыналежнымі да Русі, да той самай Киевшины, яны у пісьмовых крыніцах выступаюць па сваёй рэгіянальнай прыкмеце, напрыклад, палачане, там, ціверцы, наўгародцы і так далее. То бок вот эта вот племянная свядомасць, она трансфармавалася не столькі у свядомасць нейкай якая улічвае нейкую цэласнасць, а у рэгіянальную свядомасць. Вось гэты працэс таксама вот надо улічваць, калі мы задаем пытанне, вот што, уласна кажучы, мы маем з гэтым паняццем, з гэтай катэгорыяй старажытна-руская народнасць. І вот навуковая катэгория, которая тлумачыць такое вот імкненне да рэгіянальнага самаусведамлення, называется партыкулярызм. Гэта ў прынцыпе уласцівае чалавеку, чалавечай свядомасці імкненне да адасаблення. А вот імкненне да таго, каб стаць часткай цэласнасці, вялікай цэласнасці, яно фарміруецца не ў асобе, а яно фарміруецца падчас выхавання, калі ставіцца такая мэта. Ну вот глядзіце, калі б, напрыклад,
у часы рэвалюцыйнай Францыі не паўстала перад дзеячамі, уласна кажучы, французскай рэвалюцыі імкнення, неабходнасці, задачы аб'яднаць усю рэвалюцыйную Францыю ў цэласную рэспубліку, і калі б не прымяняліся для гэтага адукацыйныя метады, то магчыма, што зараз на тэрыторыі Францыі было бы мноства розных нацый. Працэсы нацыятворчасці — гэта працэсы вельмі складаныя і часам мала падуладныя здароваму сэнсу альбо падуладныя аналізу. Але вось прыналежна да канкрэтна гэтага гістарычнага, як бы такога кейса, як зараз кажуць, такого факта, можна заключыць, што складванне французскай нацыянальнасці, французскай нацыі цалкам являецца вынікам тых працэсаў па уніфікацыі насельніцтва, которые адбываліся мэтанакіравана. Ну, калі вот перанесці зараз гэта на пытанне, которое вот гучыць тут зараз у гэтай студыі, то я бы прапанаваў так глядзець на гэтую рэч. Спачатку была пэўна палітычнае ўтварэнне, спачатку існавала некае пэўна палітычнае ўтварэнне тут у нас на тэрыторыі ўсходняй Еўропы. Яно пакінула свой гістарычны след, след у супольнай памяці, след у гістарычных крыніцах. І потым гэты след часта выкарыстоўваўся ўжо ў актуальных задачах. Напрыклад, зараз трэба абаснаваць нашы прэтэнзіі на суседнія межы, на суседнія дзяржавы, на суседнія землі. Вось калі у нас была ў свой час пэўна дынастычная права вось на гэтыя землі. Да, все, вот по гэтаму адбываецца войны там у 14, 15, 16 стагоддзях. Зараз надо абаснаваць нейкія інтэграцыйныя працэсы. Вось калі ласка, у нас ёсць такі зручны канцэпт. Такім чынам, мы гэта ўсё павінны улічваць, і мы павінны, канешне, не заходзіць у крайнасці, не думаць, што не існавала ніякіх прыкмет, якія выдзяляюць насельніцтва гэтага рэгіёна, нашага рэгіёна, ну, напрыклад, канкрэтна ўсходняй Беларусі, наогул усходняй Еўропы, якія б не звязаныя былі з русінскай альбо рускай свядомасцю. Верагодна, што распаўсюджванне і прыняцце насельніцтвам тут праваслаўнага веравызнання, адрозненне людзей з гэтым веравызнаннем ад каталікоў, ад носьбітаў іншых культур, давала таксама нейкую прычыну людзям называць сябе і атасамляць сябе з рускай царквой. Так вот, напэўна, надо было бы сказаць. І трэба мець на ўвазе, што у пазнейшыя часы, у наступныя часы, у наступныя стагоддзі, некалькі яшчэ стагоддзяў, пэўная частка насельніцтва сучаснай Беларусі, канкрэтна практычна ўсё насельніцтва сучаснай Магілёўшчыны, сябе традыцыйна называлі русінамі. Чаму яны так сябе называлі? Што за сэнс яны ўкладвалі ў гэты этнонім? Ці быў гэта наогул этнонім? Вось гэта ўсё вялікая тэма для размовы, якую я пакідаю на потым. Гэта яшчэ ў нас будзе разбірацца, але зараз мы, уласна, вернемся на наши землі і ў нашу храналогію. 12 стагоддзе мы так крышачку ўжо адсунем, наступае 13 стагоддзе, і з гэтага моманту пачынаюцца самыя сур'ёзныя працэсы, которые прывядуць да ўзнікнення беларускай нацыі. З'явіліся две небяспекі ва ўсходнееўрапейскім рэгіёне, гэта крыжакі на захадзе і манголы-татары на ўсходзе. Неабходнасць супрацьстаяння гэтым небяспекам прыводзіць да кансалідацыі мясцовага славянскага насельніцтва з балцкім насельніцтвам. Давайте зараз акрэслім межы, дзе пражывала балцкае насельніцтва ў гэты час на тэрыторыі Беларусі. Гэта прыблізная мяжа, яна сфармуляваная была яшчэ ў 19 стагоддзі, і, як бачыце, вот чорная гэтая рыска, гэта умоўная мяжа месца судакранання славянскага і балцкага насельніцтва. Гэтая мяжа, як зараз сведчыць гістарычны, лінгвістычны і іншыя формы этнакультурнага аналізу, паступова будзе смяшчацца на паўночны захад, і гэта будзе вынікам працэса асіміляцыі балтаў славянамі. Ну, а што у нас на Магілёўшчыне адбываецца ў гэты час? Нашэсце мангола-татар Магілёўшчыну і Беларусь, у прынцыпе, збольшага
абмінулі. Археалагічныя даследаванні сведчаць, што ўсё ж такі Магілёў хутчэй за ўсё быў спалены ў гэты час, але гэтае спаленне не прывяло да ардынскага панавання тут, у нас на Магілёўшчыне, потому што мы будзем ведаць, што ўжо ў бліжэйшым часе, пазней, горад Магілёў будзе належаць манарху ВКЛ і Польшчы гэтага часу. Таксама ёсць меркаванне, што на Магілёўшчыне быў спалены мангола-татарамі яшчэ такі гарадок ці паселішча, як Свіслач у Асіповіцкім раёне. Адначасова трэба мець на ўвазе, што ў другой палове 13 стагоддзя жыхары смаленскага княства, смаленскай зямлі, а на Магілёўшчыне гэта мсціслаўцы і жыхары прапойшчыны, прапойскай землі, ну, па сутнасці, гэта ўся усходняя частка Магілёўшчыны, а яны плацілі даніну мангола-татарам. Так, ну і як мы ведаем, безумоўна, дзеля аб'яднання і барацьбы супраць татар і супраць крыжакоў утвараецца Вялікае княства Літоўскае. Сюды прыходзіць, уласна кажучы, палітычная воля Літвы, палітычная воля гэтай дзяржавы, што гэта было за дзяржава, якімі былі адносіны паміж славянамі і балтамі ў перыяды дагэтуль, пасля. Вот пра гэта ўжо ў наступны раз. Падпісвайцеся на наш канал, абавязкова падпісвайцеся. Усяго вам добрага, да пабачэння.